Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну, сёння так атрымалася, што найперш за яе межамі ў Казахстане, але тым не менш і ў звязку з Беларусю гэтыя падзеі таксама абмяркоўваюцца. Таму працягнем наше абмеркаванне. З намі на сувязі палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день. Я, можа быць, пачну троху здалёк, але вось ўсё ж таки у межах акрэсленай тэмы. Зараз мы шмат чуем пра тое, што падзеі ў Казахстане былі, маўляў, справакаваныя, сарганізаваныя нейкімі звонкавымі сіламі. Пачынаючы з Такаева, які на падставе таго, што нібыта там ёсць нейкі ўсё ж таки міжнародны складнік ва ўсіх гэтых пратэстах запрасіў сілы АДКБ Украіну. Зараз і МЗС расійскі сцвярджае, што гэта ўсё там нейкія вось замежныя сілы спрабавалі такім чынам парушыць суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Казахстана. На ваш погляд, увогуле у гэтай сітуацыі можна казаць пра нейкі замежную руку нейкіх невядомых там дзядзяў Сэмаў, Сяо ці яшчэ невядома каго? Увогуле трэба зазначыць, што вось гэтая заезджаная кружэлка пра знешнія варожыя сілы, ну гэта ж нам усё вельмі вядома. Вядома і па тых падзеях, якія ў Беларусі разгортваліся ў 2020 годзе. Прычым заўважце, што беларускія ўлады да 9 жніўня 2020 года дзяўблі, што гэта рука Масквы стаіць за некаторымі там прэтэндэнтамі, патэнцыйнымі канкурентамі Александра Лукашэнкі. А пасля 9 жніўня рэзка вось памянялі сутнасць тая ж, але значыць кружэлка іншая ў тым сэнсе, што сталі казаць пра заходніх ворагаў, што гэта ўжо палякі, літоўцы, чэхі, ну і, канешне, дзядзька Сэм усімі імі кіруе. А удзельнікі пратэстаў гэта марыянеткі або гэта баевікі, якія там за мяжой падрыхтаваныя. Гэта ўсё адзін у адзін. Тую ж матрыцу цяпер і Такаеў скарыстаў. Калі казаць па сутнасці, то, ведаеце, гэтыя ўсе спасылкі на замежных ворагаў, якія нібыта падрыхтавалі там планы, гэтак далей, ўсё гэта мне нагадвае стары грубаваты анекдот пра паручыка Ржэўска, якому на вечарынцы нібыта нехта ў штаны наклаў. Так і ў Казахстане. У гэтым выпадку, ну, вядома ж, што стала, як цяпер модна казаць, трыгерам, гэта падвышэнне коштаў на звадкаваны газ, на паліва, на якім там і машыны ездзяць, і тым болей, што большасць казахаў жыве бедна, для іх гэта быў вялікі удар па кішэні. Ну і хто гэта? ЦРУ зрабіла, дзядзька Сэм зрабіў, ці можа палякі гэта зрабілі. Мне спадабаўся жарт у інтэрнэце, нехта напісаў, што во, палякам мала гародні ды берасці, яны яшчэ вырашылі і Алматы прысабечыць. Так што вось тут іронія ўся гэта зразумела. Натуральна, што найперш няўклюдныя дзеянні уладаў казахскіх менавіта ў гэтай вось сітуацыі у сюжэце з газам сталі такім непасрэдным штуршком, імпульсам. Калі глядзець шырэй, то гэта шматгадовая такая вось палітыка у аўтарытарных казахскіх уладаў, калі вялікае расслаенне ў грамадстве, калі краіна, як і Беларусь таксама, апынулася ў стагнацыі, маючы гіганцкія прыродныя багацці. Дарэчы, некалі Нурсултан Назарбаев казаў, што праз 20 гадоў мы зажывем як Кувейт. Не зажылі яны, хоць гэтыя 20 гадоў ужо прайшлі. Наадварот, большасць, напэўна, насельніцтва ледзьве сточвае канцы з канцамі, і вось гэта ўсё... Ну чаму Назарбаев і яго атачэнне зажылі як Кувейт? Ну так, для асобных, так і ў Беларусі для некаторых ужо амаль што камунізм, купаюцца ў раскошы і ні за што не плоцяць. Вось, але гэта для асобных толькі. А таксама, дарэчы, ўсё ж такі, калі ўжо праводзіць паралелі з Беларусю, то розніца ёсць, таму што казахі першым штуршком было вось гэта эканамічнае незадавальненне, а беларусы ўсё ж такі выходзілі за свабоду, за вольныя выбары, але сутнасць тая ж, і у казахаў, дарэчы, хутка ўжо з'явіліся ўжо на другі ці трэці дзень пратэстаў і палітычныя лозунгі, таму што ў выніку насельніцтва прыходзіць да высновы, што тормазам развіцця краіны, прычынай
вось гэтых кантрастаў, гэтых вялікіх цяжкасцяў жыццёвых з'яўляецца менавіта аўтарытарная сістэма, якая стрымлівае развіццё краіны, якая спараджае вялікую карупцыю, якая не дае развівацца грамадству. І вось таму і там палітычныя лозунгі выйшлі на першы план. Цяпер вось заднім днём спрабуюць там і казахскія афіцыйныя нейкія крыніцы, расійскія медыі, беларускія знайсці там нейкі след, што нейкія тэлеграм-каналы дэструктыўныя нібыта кіруюць гэтымі пратэстамі. Хаця насамрэч гэтыя каналы проста іх асвятляюць. Ці што шмат гадоў там нейкая сеціва стваралася недзяржаўных арганізацый у Казахстане. Ну таксама гэта лухта. Мне некалькі гадоў таму давялося быць у Казахстане, там ужо было настолькі ўсё прыціснута. Тады Беларусь здавалася ў параўнанні з Казахстанам ледзь не дэмакратычным раем. У нас хоць была афіцыйна зарэгістраваная нейкая недзяржаўная прэса і гэтак далей. Там нічога, гэта ўсё было вычышчана. І цяперашні пратэст менавіта таму і стыхійны, бо там ніякай інфраструктуры палітычнай, апазіцыйнай фактычна няма, медыяў апазіцыйных няма. Так што усе гэтыя вось прапагандысцкія навароты пра нейкі замежны след, пра тэрарыстычныя банды, якія падрыхтаваліся за мяжой, дзе? У Кітаі, у Іране, на што ім баламуціць у Казахстане сітуацыю? Незразумела. Гэта проста у гэтым выпадку, акрамя прапагандысцкага, патрэбна была яшчэ акрамя прапагандысцкага пасылу, патрэбна была яшчэ нейкая нібыта легальная падстава, каб паклікаць менавіта войскі АДКБ. Бо калі гэта чыста ўнутраныя нейкія разборкі палітычныя, то не павінны яны ўмешвацца. А калі ўжо гэта міжнародныя тэрарыстычныя банды, то тут нібыта з'яўляецца легальная падстава, каб увесці вось гэты кантынгент. Але давайте на руку, ну такую умоўную руку паглядзім, магчыма, з другога боку. Калі прыгадаць таго ж самага Назарбаева, пры ўсім яго аўтарытарызме, карупцыі і ўсім астатнім, ён усё ж такі вёў такую не гвалтоўную, паступовую, мягкую, але вельмі мэтанакіраваную палітыку адцягвання адцягвання Казахстана ад России. Уся гэта і лацінка, і мова дзяржаўная адна, і ўсё такое далей, падвышэнне нацыянальнай свядомасці, адыход ад России, можа там сяброўства з Кітаем. А што мы маем зараз з Такаевым? Па-першае, у яго бізнес, нейкія там сувязі з Расіяй найперш, плюс сюды тут вот табе і войскі расійскія, і гэтак далей, і гэтак далей. Ці можа быць тут шматхадовачка з іншага боку? Тут шматслойная гульня. Па-першае, канешне, гуляе Такаев у сваю гульню, і гэта ўжо зразумела. Ён скарыстаўся сітуацыяй, і ёсць такая версія, што ў пэўнай ступені можа і былі наўмысныя нейкія адыходы сілавікоў, і невядома, хто былі гэтыя марадзёры, але трэба была карцінка, што вось усё ў агні, разбітыя вітрыны, гэтак далей, для драматызацыі сітуацыі. Тут яшчэ невядома, хто тузаў за нітачкі сапраўды. Вось, гэта першы момант. Але відавочна, што Такаев у выніку проста адсунуў Назарбаева, адсунуў ягоны клан, ягоных пратэжэ ад улады. Ён скіраваў у адстаўку, у прыватнасці, урад, дзе большасць было назарбаеўскіх яшчэ стаўленікаў. Ён гатовы правесці новыя выбары ў парламент, таму што пакуль што там у гэтым парламенце большасць таксама складае старая назарбаеўская гвардыя. Ну і нарэшце самога Назарбаева ён адсунуў з пасады кіраўніка Рады бяспекі. Хоць заканадаўствам гэта было гарантавана пажыццёва першаму прэзідэнту, гэтаму так званаму елбасы. Вось, бачыце, з'елбасіўся гэты елбасы у адну хвіліну, і ўсе гэтыя гаранты не каштуюць, як гаворыцца, той паперы, на якой яны былі напісаны. Так што Такаев скарыстаў гэтую сітуацыю дзеля свайго умацавання. Ну і другі момант, пра што вы таксама кажаце, Расія. Таму што Назарбаев з аднаго боку, ну, ён хітрую такую вёў палітыку, з аднаго боку ён нібыта быў палымяным інтэгратарам, быў жа час, калі Лукашенко і Назарбаев спрачаліся, хто першы прыдумаў гэту ідэю еўразійскай інтэграцыі, была нават такая канкурэнцыя і рэўнасць пэўная
паміж імі, але разам з тым Назарбаев адрозна ад Лукашэнкі, які фактычна працягнуў савецкую палітыку русіфікацыі. Назарбаев вёў, вось як я выказаўся, палітыку казахізацыі у самых розных сферах, тое, што вы пералічылі, плюс, напрыклад, я сам з цікавасцю паглядзеў некаторыя гістарычныя казахскія фільмы, яны добра зроблены, адчуваецца, што укладзена шмат грошай у гэтыя праекты дзеля таго, каб паказаць, дарэчы, насуперак таму ж Пуціну, які в свой час выказаўся, чым пакрыўдзіў вельмі казахаў, што у вас там не было ніколі дзяржаўнасці сваёй і гэтак далей. Ну, карацей, такая пыха имперская выявілася. Дык вось казахі паказваюць, што у нас была свая гісторыя, былі ранейшыя славныя часы. Ну, там, можа, ёсць момант міфалагізацыі, але гэта нармальна, калі маладая краіна робіць такія высілкі. І вось усё гэта, канешне, Маскву вельмі раздражняла. І тое, што у выніку за час кіравання Назарбаева істотна павялічылася доля казахаў у насельніцтве, і тым болей у кіроўных структурах, у сілавых структурах. Ён таксама нацыянальныя кадры ўсюды высоўваў. І цяпер вось Масква ў гэтай сітуацыі, безумоўна, карыстаецца гэтым драматычным развіццём падзей, каб проста увайсці ў Казахстан пад легальным і таким высакародным нейкім матывам, што мы тут дапамагаем, братняя дапамога супраць тэрарыстаў. А насамрэч, глядзіце, тут яшчэ вось які момант, я завастру увагу на тым, што калі супраць тэрарыстаў, дык жа нібыта паводле усіх гэтых дакументаў АДКБ павінны быць задзейнічаны калектыўныя сілы аператыўнага рэагавання, КСАР, дэсантнікі там і іншыя. Але Пашынян, армянскі лідар, які цяпер узначальвае АДКБ, ён менавіта пра міратворчую аперацыю заявіў, увод міратворчых сіл. У чым тут нюанс, у чым тут вось фішка, так бы мовіць? У тым, што калі уводзяцца калектыўныя сілы аператыўнага рэагавання, то паводле дакументаў АДКБ яны павінны быць пад казахскім камандаваннем. А вось калі міратворчая аперацыя, то тут нібыта два бакі канфлікту, і ўжо гэтыя міратворцы нікому не падпарадкоўваюцца. Дык вось я думаю, што гэты нюанс, ён тлумачыцца менавіта тым, што Расія хоча дэ-факта камандаваць гэтымі сіламі, быць у гэтым выпадку не падпарадкаванай казахскому кіраўніцтву. Так што вось Расія, безумоўна, будзе вырашаць свае задачы. Найперш гэта замацаванне ў нейкіх стратэгічных пунктах. Ну і практыка паказвае, што куды ўваходзяць рускія, адтуль іх потым вельмі цяжка папрасіць, мякка кажучы, выйсці. Ну так, нягледзячы на тое, што нібыта абмежаваны тэрмін прысутнасці гэтых сілаў прапісаны адразу ў рашэнні увесці гэтыя кантынгент АДКБ у Казахстан, тым не менш, сапраўды, праўду кажаце, куды рускія вайскоўцы ўсунулі свой нос, потым іх адтуль даводзіцца вельмі доўга выпіхіваць, і складана гэта зрабіць. Тым не менш, вось гэта казахізацыя, пра якую вы сказалі, гэта так вырошчванне нацыянальнай свядомасці, яна дала свой плён, як сцвярджаюць эксперты. І моладзь, якая вось вырасла за апошнія гады, яна дастаткова нацыянальна арыентаваная. І наколькі вось я чытаю, зараз гэтая моладзь і нават былыя прыхільнікі Такаева і того ж самого Назарбаева, яны лічаць, што калі запрасілі сюды, у Казахстан маецца на ўвазе гэтыя вось чужынскія войскі, фактычна Расію, Беларусь тую ж самую, то гэта, ну, здрада нацыянальным інтарэсам. І гэтая крыўда да чаго можа давесці? Так, вы слушна пра гэта кажаце, сапраўды. Ну, я думаю, некаторыя, вось я паглядзеў, аглядальнікі ўжо пішуць, што можа быць там другі Афганістан, гэта залішняя драматызацыя. Як не сумна, але я думаю, што вось і у самога Такаева, як мы бачым, сілавікоў шмат, усе аўтарытарныя рэжымы выгадоўваюць любоўна гэту вось касту і не шкадуюць на яе грошай. І плюс вось гэтыя аб'яднаныя сілы аўтарытарных рэжымаў, яны, канешне, здольныя здушыць усе гэтыя пратэсты і ўжо здушваюць, таму наўрад ці гэта будзе нейкая такая вось герылья, доўгая, афганскі варыянт, але тое, што казахі
закусяць губу і будуць глядзець вось на гэтых замежнікаў, у якіх бы казках яны не былі, там блакітных ці якіх, яны будуць глядзець на іх як на акупантаў, вялікая частка казахскага грамадства. І гэта, канешне, мінус, у тым ліку мінус і для Беларусі, але я думаю, што і Лукашенко гэтыя рызыкі, гэтыя мінусы выдатна разумее. Ён доўгі час пазбягаў усё ж такі адпраўкі беларускіх вайскоўцаў у нейкія гарачыя пункты, і ён разумеў, што калі пойдуць гэтыя цынкавыя труны, то гэта яму, мякка кажучы, не дадасць папулярнасці. Але цяпер іншая сітуацыя, цяпер увогуле беларускі рэжым, ягонае кіраўніцтва ўжо не надта азіраюцца на меркаванне народа. Пасля жніўня 2020 года стала зразумела, што вялікая частка, магчыма, большая частка грамадства супраць гэтай улады, хоча перамен, і паколькі ўжо мазгі ім не пераробіш, што было вырашана проста дручкамі па гэтых мазгах даваць, каб усе сядзелі як мыш пад мятлой. Таму цяпер на грамадскую думку беларускае кіраўніцтва ўжо не надта азіраецца і ідзе вось на такого кшталту ахвяры, таму што на першым плане пераважвае, канешне, вось гэта салідарнасць аўтарытарных рэжымаў. Лукашенко заўжды з вялікім, ведаеце, такім эмацыйным складнікам ставіўся да лёсаў усялякіх дыктатараў. Памятаеце, як ён бедаваў і пра лёс Хусейна, і Мілошевіча, і Кадафі, хоць усе яны самі нарываліся на непрыемнасці. І таксама ён жа пасля кіргізскіх вядомых падзеяў прытуліў у сябе збеглага, вось скінутага, зрынутага тагачасна кіргізскага прэзідэнта Бакіева, што таксама было вельмі паказальным жэстам. Таму у Лукашэнкі да вось гэтых усіх аўтарытарыяў, якія апынаюцца ў бядотным стане, пад якімі пачужа хістацца, у яго вялікі сантымент і жаданне, шчырае жаданне дапамагчы. Ну і ў галаве, напэўна, ён трымае думку, што можа і у яго здарыцца такая сітуацыя, і тады таксама можна разлічваць на падобную дапамогу. Ды, зрэшты, гэта не гіпатэтычная сітуацыя, калі згадаць жнівень 2020 года, то потым жа высветлілася, што Лукашенко апеляваў да Пуціна, і Пуцін ужо на мяжы з Беларусю трымаў рэзерву сваёй разгвардыі. Так што гэта адпрацаваныя ўжо схемы, дыктатары, аўтарытарыі, тут яны маюць такі свой інтэрнацыянал, надзіва добра адзін аднаго разумеюць. Між тым жа Пуцінам і Лукашэнкам таксама шмат цёрак, і было яшчэ будзе, але вось калі гаворка ідзе пра галоўнае здушыць, як яны кажуць, каляровую рэвалюцыю, тут імгненна на першы план выходзіць гэтая салідарнасць, усе цёркі ў бок, абы толькі народ не перамог. Сапраўды, ну, найперш звяртаюся да нашых гледачоў, подписывайтеся на наш YouTube канал Еўрарадыё Лайв, будете у курсе ўсіх наших новых стрымаў. Дзякуй вялікі ўсім каментатарам, нават тролям і так бы прыхільнікам Путіна, якія пишуць: Байконур возвращается в родную Гавонь. Чаму за Гавонь? Можа быць, напишите, навучыцеся спачатку гаварыць на сваём великам і магучам, а потым будете нешта тут парады даваць. Тым не менш, спадар Александр, сітуацыя, якую вы узгадалі пра ўзаемадапамогу аўтарытарных лідараў. Глядзіце, АДКБ існуе даўно. Былі розныя канфлікты ў краінах, сябрах гэтай арганізацыі. Можна прыгадаць самы апошні, можа быць, з прыкладаў, гэта вайна фактычна 14-дзённая паміж Азербайджанам і Арменіяй. Калі звярталіся армяне па дапамогу АДКБ, і нічога. Былі іншыя канфлікты паміж рознымі тым жа самымі сярэднеазіяцкімі краінамі. Таксама нічога. А тут пратэсты ўнутры краіны, і толькі зварот, буквально праз пару гадзінаў, тут же табе самалёты з дапамогай. Гэта што фактычна атрымліваецца? Сілы АДКБ, гэта карныя сілы, якія скіраваныя, ну, больш на тое, каб дапамагчы рэжымам захавацца і змагацца супраць пратэстаў унутры краіны, а не бараніць іх ад знешняга ворага.
Ну так, я не хотел бы тут поглыбляться ў анализ того, что ў свой час там у Кыргызстане адбывалася і чаму тады не былі ўведзены сілы АДКБ. Армяна-азербайджанскі канфлікт гэта таксама кейс такі вялікі і складаны. Адзінае, што я падкрэслю, што ў выпадку Расія зняла вяршкі, так бы мовіць, з гэтага канфлікту. Як вядома ж, у Карабах былі ўведзены зноў жа расійскія міратворцы, і фактычна Масква узмацніла сваю прысутнасць там у гэтым вось каўказскім рэгіёне, разыграла сваю. У свой час так было і ў Абхазіі, між іншым, калі ўжо казаць пра расійскіх міратворцаў. Таксама яны нібыта увайшлі, каб стаць паміж абхазамі і грузінамі падчас іх канфлікту. А ў выніку што? У выніку падгулялі вось гэтым сепаратыстам і ў 2008 годзе вось фактычна адарвалі Абхазію ад Грузіі. Так што гэта заўжды такія падступныя міратворцы, калі яны накіраваныя Москвой. А у гэтым выпадку так, я думаю, што проста скінутыя маскі. Раней ўсё ж такі ішла нейкая гульня, антыната, так бы мовіць, і сапраўды заточана пад тое, каб абараняцца ад знешняй бяспекі. Але, як мы бачым, орды НАТО нешта не спяшаюцца нападаць ні на сінявокую Беларусь, ні на Расію, бо там такіх дурняў няма, каб на ядерную краіну нападаць. І там разумеюць, дарэчы, што напад на Беларусь гэта фактычна таксама напад на Расію з яе ядернай моцай. Таму ўсё гэта трызненне, што нас атачылі кольцом і вось-вось уваруцца завтра, зразумела, гэта толькі на апошніх дурняў усё разлічана. Ніколі НАТО нападаць не будзе. І АДКБ здавалася зусім непатрэбнай структурай, але вось высветлілася, што яна якраз, яе арганічнае прызначэнне, паколькі гэта аб'яднанне, вайсковае аб'яднанне аўтарытарных краін, якраз здушваць унутраныя пратэсты, таму што галоўныя небяспекі гэтым рэжымам насамрэч насуперак прапагандзе ідуць знутры, ад таго, што гэтыя рэжымы гнілыя, застойныя і не даюць сваім краінам развівацца. Тым не менш, менавіта гэты казахскі транзіт па-назарбаеўскі, я так разумею, быў адным з варыянтаў, на якім кіраваўся Лукашенко. І зараз, рыхтуючы сваю канстытуцыйную рэформу, гэты усебеларускі народны сход, які ён хацеў узначаліць, стаць такім елбасы і гэтак далей. Пасля казахскіх падзеяў, які лёс вы прадкажаце гэтаму і рэферэндуму, і будучаму транзіту магчымаму? Я думаю, што кепска спіцца Лукашэнку апошнія дні, напэўна, чухае ён патыліцу і, можа, ўжо праклінае той дзень, калі ён абвесціў, што будзе мяняць канстытуцыю, праводзіць рэферэндум, але цяпер адкручваць назад ужо, я думаю, пазнавата, таму што шмат ужо трубілі пра гэты рэферэндум, ужо ідзе ўсенароднае абмеркаванне праекта новай канстытуцыі, потым асобнае яшчэ пытанне, што Лукашенко паабяцаў Маскве. Многія аналітыкі мяркуюць, што былі дадзены абяцанні ў плане транзіту ўлады. Вось, таму тут ужо адкручваць назад, просто цяпер абвесціць, што я перадумаў, рэферэндуму не будзе, гэта, ведаеце, прадэманстраваць сваю слабасць ужо ўсім, прычым гэта будзе відавочна, і Лукашенко, я думаю, на гэта не пойдзе, таму што ён вельмі баіцца падавацца слабаком. І плюс нейкія абяцанні Пуціну, найхутчэй, што былі дадзены. Так што ў гэтым плане ўжо адкруткі не будзе. Можа, трохі перасунуць тэрміны, скажуць, што вось такое зацятае ідзе абмеркаванне, народ ломіцца ў гэтыя грамадскія прыёмныя са сваімі прапановамі, давайте яшчэ там на месяц прадоўжым. Такое можа быць, але я думаю, што скасавання не будзе рэферэндуму. Іншая рэч, як на практыцы Лукашенко будзе дзейнічаць. Па-першае, давайте вось зернем гэты праект канстытуцыі. Ён уже раскладзены па палічках, прааналізаваны, і бачна, што ён дае Лукашенку вялікую свабоду маневру. Па-першае, самыя блізкія выбары, якія там у пераходных гэтых палажэннях запісаны, гэта 24 год, выбары ў мясцовыя саветы і выбары ў палату прадстаўнікоў. Ніякага намёку на датэрміновыя прэзідэнцкія выбары там няма. Гэта значыць, што Лукашенко, і гэта таксама запісана ў новай канстытуцыі, ён захоўвае, як і іншыя цяперашнія усе органы ўлады і кіроўныя асобы, свае паўнамоцтвы захоўвае аж да канца
цяперашняй кадэнцыі, то бок да сярэдзіны 2025 года. Ну і далей, глядзіце, прапаганда трубіць, што во якая дэмакратызацыя, цяпер будзе абмежаванне 2 тэрміны для прэзідэнта. Але гэта пачынаецца з выбараў 25 года, з новых выбараў. А пакуль што Лукашенко, для яго де-факто наступае абнуленне, і ён яшчэ двойчы можа балатавацца у 25-м і ў 30-м годзе, і такім чынам кіраваць да 35 года. Плюс, і зноў жа гэта запісана ў Канстытуцыі, нездарма цэлы год вось з ёй, як кот з салам там вазіліся у кіроўных колах, бачыце, колькі прыдумалі усялякіх варыянтаў. Там запісана, што прэзідэнт, дзейны прэзідэнт можа дзеля там парадку, ці як там фармулёўку дакладна не памятаю, узначаліць паралельна ўсебеларускі народны сход. То бок Лукашенко элементарна можа проста яшчэ заняць і другое крэсла, 2 апоры ў яго будуць, і ўзяць пад кантроль, фактычна нейтралізаваць гэты ўсебеларускі народны сход, і такім чынам ніякага дваеўладдзя на практыцы не будзе, бо ён будзе і прэзідэнт, і кіраўнік гэта ўсебеларуска сходу. І ён можа, як хоча доўга утрымліваць гэтыя 2 пасады. І такі досвед ёсць. У свой час Брэжнеў займаў 2 пасады у Савецкім Саюзе. Ніхто, натуральна, не мог гэтаму пярэчыць, і Лукашэнку ніхто не запярэчыць, бо мы прыблізна ўяўляем, з каго будзе сфармаваны гэты ўсебеларускі сход, і ўсе дружна прагаласуюць за тое, каб ён быў яшчэ і старшынём сходу. Таму на даволі такі далёкую перспектыву Лукашенко можа фактычна захоўваць статус-кво. Ну, а там будзе бачна. Хаця я не выключаю, што цяпер вось пад уплывам казахстанскіх падзей ўсё ж такі ідзе нібыта абмеркаванне Канстытуцыі, могуць, натуральна, не знізу, а зверху у яе сапраўды ўнесці нейкія карэктывы, падагнаць пад новую сітуацыю, каб меней было рызыкаў узнікнення вось гэта дваеўладдзя. Але я думаю, што де-факто просто, вось як я ўжо абмаляваў, Лукашенко пастараецца захаваць статус-кво на як мага даўжэйшы перыяд. Як мінімум да 2035 года ён можа нібыта абсалютна законна рабіць па вось гэтай новай Канстытуцыі. Ну, такім чынам высноваў таго, што трэба размаўляць з грамадствам, трэба неяк все ж таки спрабаваць, ну, я не ведаю, там не трымацца толькі на штыках і на забаронах, на вынішчэнні, як это было у Казахстане, але ж все адно не дапамагло. І вот што трэба ад такога шляху адмаўляцца, яно не спрацуе, не прыйдзе такая думка ў галаву. Я думаю, што Лукашенко, гледзячы на тое, што адбываецца ў Казахстане, і можа ён нават, калі званіў Такаеву, гэта казаў, ды кінь ты перад імі яшчэ там рэверансы нейкія рабіць, вось трэба ўсё жорстка, як я зрабіў у 20-м годзе, і ў выніку Такаев пайшоў менавіта гэтым шляхам, адкінуў усе рэверансы. І я думаю, што Лукашенко толькі болей упэўніўся, што ён сапраўды ўсё рабіў правільна, што толькі біць па галовах, толькі сілай, толькі нахрапам, толькі з душэннем можна і трэба захоўваць уладу. Гэта проста, ну, ягоная крэда, напэўна. Калі паглядзець увесь палітычны шлях Лукашэнкі, то толькі такімі метадамі ён фактычна і дзейнічаў. А цяпер тым болей у сітуацыі, калі відавочна насуперак ангажаванай сацыялогіі, што вялікая частка грамадства, напэўна, большасць грамадства яўна не падтрымлівае гэту ўладу, і рэсурсаў для таго, каб вярнуць папулярнасць ужо няма, то адзіная стаўка, якая застаецца, гэта стаўка на гвалт, стаўка на сілу. Натуральна, што ў гістарычным плане яна тупіковая, але вось Лукашенко, ягоны рэжым паказваюць, што рэсурс, вось гэта накіданне страху, рэсурс здушэння, ён і ў 21 стагоддзі можа быць вялікім, і што можна на нейкі час фактычна вярнуць краіну ў цэнтры Еўропы вось у змрочныя часы сярэднявечча. Але калі ўсё ж таки ісці з такім шляхам павелічэння рэпрэсій, але абапірацца на расійскія штыкі, то што застанецца ад тваёй краіны і яе незалежнасці? Ось зараз вы сказалі пра тое, што прыйдуць расійскія войскі у Казахстан, хай сабе і ў складзе нібыта групоўкі АДКБ, але найперш расійскія пад расійскім, хутчэй за ўсё, кіраўніцтвам, а потым выгані іх паспрабуй.
вот хутчэй за ўсё цяжка будзе. Так і вот у Беларусі тая ж самая сістэма, все новыя і новыя ужо базамі, правда, не называюць, але хутка можа і перастануць саромецца, але вот вучэбна-баявыя цэнтры, новыя нейкія адзінкі расійскія вайсковыя з'яўляюцца. Не думаюць пра тое, што гэта небяспека для суверэнітэту? Ну, у свой час же Лукашенко упирался. Мы памятаем, как у 2015 году он просто устал на дыбки, коли Москва паспрабавала у Бобруйскую авиабазу утварить. И Путин уже там отповедное распоряджение подписал. Лукашенко тогда пошел з ім на конфронтацию. Але теперь не тая ситуация. Теперь после 2020 года, после того, как Лукашенко уже кланялся Путину и просил допомагчы вайсковой силы, после того, как он спалил мосты в дочинениях с Заходом, коли у его внутри краіны правісла легітымнасць, уже іншага выйсця няма, толькі туліцца да Москвы, трымацца за яе і саступаць ёй натуральна. Таму мы бачым, якая дэградацыя беларускай замежнай палітыкі на украінскім кірунку адбылася. Некалі малявалі сябе такімі міратворцамі. Дарэчы, зноў жа Лукашенко нават на Донбас быў гатоў паслаць блакітныя каскі беларускія. А цяпер усё, цяпер ужо фактычна беларускае кіраўніцтва ва ўкраінскім пытанні паўтарае цалкам расійскую прапаганду, і ўжо гатовы Лукашенко, калі што, дык нават на баку Расіі ваяваць з Украінай. Гэта было адкрытым тэкстам сказана. Потым вось гэтыя навучальна-баявыя цэнтры. Так, вось учора, здаецца, было паведамленне, што чарговы аблёт межаў Беларусі, значыць, вось супольна гэтыя Су-30 беларускія і расійскія. Пакуль што не шмат, там мусіць 3 ці 4 гэтыя знішчальнікі расійскія, але калі трэба, дык будзе і болей. Потым яшчэ бомбавозы расійскія, ракетаносцы, дакладней, лётаюць рэгулярна. І на што тая база, дарэчы, з ядзернай зброяй, бо Москва не надта хоча ў рукі Лукашэнкі, хоць і ускосна даваць гэту зброю. Калі у любы момант можа тут з'явіцца Ту-160 расійскі ракетаносец, які страляе гэтымі ядзернымі ракетамі, здаецца, на 11 ці 12 тысяч кіламетраў. Вось лятучая расійская вайсковая база з ядзернай зброяй, фактычна яна вісіць у такі момант над Беларусью. І калі рэзюмаваць, то, канешне, будзе павялічвацца расійская вайсковая прысутнасць у Беларусі ў тых ці іншых формах. І ўвогуле, на жаль, пры кіраванні Лукашэнкі, пакуль ён будзе кіраваць, Беларусі просто наканавана, як гэта не сумна, пакрысе спаўзаць вось у гэту, скажем, наўпрост імперскую пастку Расіі. Ну і, можа быць, на завяршэнне ўсё ж такі спрабуюць, наколькі ось я чытаю інфармацыю з Казахстана, там дзесьці у рэгіёнах сфармаваць свае незалежныя органы кіравання, неяк самаарганізавацца людзі, хаця ў іншых месцах наадварот разыходзяцца з заявамі, што мы дамагаліся каб сыходу канчатковага Назарбаева, ён сышоў і мы разыходзімся таксама, але тым не менш кажуць про тое, што там у пэўных месцах ідуць актыўныя перастрэлкі. Наколькі верагодна, што ўсё ж такі гэта ператворыцца ў якую-нибудь, ну, такую грамадзянскую вайну, супрацьстаянне, і увогуле, калі у гэтае ўсё ўцягнуцца там Кітай і Турцыя, то чым это пагражае рэгіёну? Канешне, цяжка даваць прагнозы, калі я, напрыклад, усё ж таки не эксперт по Казахстане, па-першае, па-другое, там кожны момант мяняецца сітуацыя, яна вельмі дынамічная, але вось калі казаць увогуле, то я думаю, паўтару сваю думку, што ўсё ж таки і у Такаева шмат моцы гэтай вайскова-паліцэйскай, плюс вось цяпер гэта дапамога у выглядзе так званых міратворчых сіл АДКБ, і гэта хопіць, каб здушыць нейкі такі сілавы супраціў гэтых паўстанцаў, ці як іх назваць. Не выключана, што Такаев паспрабуе гуляць у нейкія саступкі, але ўжо потым, калі сітуацыя будзе цалкам узята пад кантроль, што нібыта вось нейкія рэформы, мы прыслухаліся да вашага голасу, і гэтак далей. Але увогуле, калі падсумоўваць, то, канешне, вось тое, што мы і Казахстан, і Беларусь, гэта постсавецкія краіны, гэта рэзка абмяжоўвае перспектывы нашага шляху да дэмакратыі, да лепшага жыцця, таму што над намі вісіць вось гэты дамоклаў меч імперыі. І беларусам таксама трэба будзе думаць на новым вітку барацьбы за
перамены. Таксама трэба будзе думаць і пра гэты расійскі чыннік, пра тое, каб пасля таго вось як напрыклад ужо у Беларусі будзе перамога дэмакратычных сіл, сюды не прыехалі танкі там Пуціна ці любога наступнага кіраўніка Расіі. Тут спатрэбяцца дыпламатычныя высілкі і вялікая мудрасць, ну але гэта ўжо вялікая тэма. Але важна памятаць, што фактычна два праціўнікі ў тых, хто змагаецца за дэмакратычную Беларусь. Гэта цяперашні беларускі рэжым і гэта імперская Расія. Цалкам пагаджуся і бачым пастаянна гэтаму прыклад. Дзякуй вялікі. Я нагадываю, што з намі на сувязі быў палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Подписывайтеся на наш YouTube канал. Не забывайцеся гэта рабіць, каб наступную размову з Александром Класкоўскім не прапусціць. Будзе цікава. Судзячы па тым, колькі у нас каментаў ад ботаў прарасійскіх, думаю, што асабліва цікава будзе ім гэта паслухаць. Дякую вялікі. Александр Класкоўскі, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.